ученица 7 класса Митко София. Максим Танк, руки мать. Их целовала земля своими песчаными луснами и колосами. Небо спякотай, ветрами, дождями их целовало. Пражна немало захрипела ночи бессонной, свежести ранней. Колькі яны запалілі світанняў, зораў над намі. Колькі сягоння на іх віднеецца чорных, глыбокіх шрамоў і маршчынаў. Гэта сляды, што навекі пакінуў шлях наш суровы. Толькі калі збярамося дамоў і на стол пакладзе рукі маці, быццам ад сонца ад іх пасвятлее і ў сэрцы, і ў хаце. Дмитро Педуля, «Шчасце не ў золаце». Мыла дзяўчынка бялізну кужэльную ў крыніцы. Стаяла яна на кладцы, закасаўшы рукавы з вышыўкамі, распусціўшы валасы русыя, пеючы песні дзівочыя. Ехаў гасцінцам багаты паніч. Відаць, спадабалася яму дзяўчынка. Застанавіўся ён, ды і пачаў гутарку. У мяне ёсць сем волок зямлі, стада мае багатае, коні мае дарагія, а парабкі, як тыя дубы на ўзгорку. Выходзь за мяне замуж. Ой, не пайду замуж за цябе. Не трэба мне ні серабра, ні золата. Я кахала аднаго, кахаць буду. Цалавала аднаго, цалаваць буду. Ён у цябе парабкам служыць, ды па мне заўсёды тужыць. Кланяўся пан нізка да зямлі, не памагло. Клінчыў пад вокнамі, як той жабрак, не памагло. Ой, шчасце не ў золаце, паны.